кто вы. Пачатак, конец, комплекс целых. Глыбока надта ўжо капацца не будзем, але мы будзем гаварыць пра нацыянальную Мы ідэю. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаете я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, палітолог, эксперт мінскага дыялогу Дзяніс Мільянцоў. Добрый дзень, Дзяніс. Добрый дзень вам. Дзяніс, все ж таки, нягледзячы на тое, што вы там у нас сёння палітолог, там мінскі дыялог і ўсё такое, ведаеце, калі капнуць глыбей у вашу гісторыю, вы былі такім задзейнічаны ў пэўных там нацыянальна-патрыятычных рухах, вельмі актыўна. Ладно, Цэнтральнай радзе Маладога фронта быў. Так, Цэнтральная рада Маладога фронту. Такому чалавеку, я так разумею, нават глупа задаваць пытанне, а ці там беларусы як нацыя, яны стварыліся ці не стварыліся? Ці ўсё ж таки мае сэнс вот гэта абмеркаваць? З улікам і сённяшняга досведу як палітолага. Давайте вызначымся, да? Лепш пытацца ў мяне тут, напрыклад, як у гісторыка, таму што базовая адукацыя моя гістарычная, то потым я ўжо пашоў паліталогія міжнародныя адносіны. Ось таму і я акурат пісаў дыплом свой па ідэнтычнасці беларускай у сярэднявеччы. І таксама вельмі цікавая гісторыя, асобна пра гэта неяк паразмаўляць, пра тое, як самаідэнтычнасць беларуская усталёўвалася не на цяперашнім этапе, а ось тады, і шмат якія праблемы, якія ўсплываюць зараз і нам падаюцца вельмі новымі, сучаснымі, яны падымаліся ўжо тады. Ось канец 16 стагоддзя, пачатак 17 існуе вельмі такая грунтоўная комплекс цэлы грунтоўнай палемічнай літаратуры, там, дзе абмяркоўваецца унія, але ў звязку з гэтым абмяркоўваецца таксама і сутнасць, змест беларускасці, скажем так, сучасным словам. Ось таму некаторыя такія рэчы, я думаю, вельмі цікава разглядаць у такой далёкай перспектыве. Што датычыць беларусаў як нацыі, то, в прынцыпе, калі мы возьмем нават там базавыя вызначэнні, то паколькі мы маем сваю дзяржаву, беларусы маюць сваю дзяржаву, то адпаведна як нацыя мы ўжо адбыліся. Можна разглядаць, якая гэта нацыя, якія кампаненты, наколькі ў нас з палітычнай культурай ўсё добра, наколькі мы падзяляем розныя этнагенетычныя праекты, таму што ёсць там розныя варыянты развіцця беларусаў як нацыі, розныя пажаданыя праекты гэтай нацыі. Вось, але тое, што зараз беларуская нацыя, гэта нацыя гістарычная, мы маем сваю дзяржаву, пакуль што незалежную, суверэнную, мы прымаем рашэнне ўнутры краіны, адпаведна, як нацыя мы, конечно, адбыліся. Вы сказали, что мы имеем свою государственность, а вы ее имеете? Ну, она у вас есть? Она вам принадлежит? Конечно. Не Лукашенко? Это не важно. Ну, понимаете, вот на землях, которые принадлежали какому-нибудь графу Бабенбергу, ну, условному, тоже жили какие-то крестьяне. Земля принадлежала им? Или она принадлежала Бабенбергу? Але, калі глядзіце, Вялікае княства Літоўскае, ім таксама сялянам не належала больше земли. Ну, так я об этом и говорю. Вы просто так сказали «мы». Я сразу спросил, подумал, а кто вы? Ну, то есть, может, вы из администрации президента, тогда понятно. А если земля принадлежит вам, то есть, как бы сиятельным, там, условно говоря, 100 человекам, которые, в общем, это территория их. И они определяют порядок на этой территории, закон, информационную повестку, образование. Ну, вообще все вопросы решают они. Все остальные, они просто присутствуют на этой территории на тех или иных правах. Вот. Потом я спросил вас, ну, как бы, вы сказали, что типа все белорусы. Окей, но российская держава належит русским, ці не належит? Нет. Американцам Злученные Штаты? Вот американцам, да. А чему? Ну, потому что я, как гражданин России, не могу
повлиять ни на что. То есть, как бы, я присутствую там, меня называют гражданином, но по факту я подданный. И если посмотреть как бы не официальную вот, как бы вот, обращение президента к гражданам России, а то такое полутеневое, как бы то, что рядом, да, там, то там довольно часто можно услышать такие вот обращения. Там, вот покойный Лимонов их любил, там, Захар Прилепин, там, ну, грубо говоря, вот пул писателей, которые не самых бесталанных, которые вот как бы приближены к нему, вот к властям. Они напрямую говорят, что это император. Ну, то есть, как бы, может быть, Владимир Владимирович не является императором, он не помазан Господом на то, что он не из династии, не проводили обряд царства, там, ели помазание и так далее, так далее. Но по факту это отношение императора и подданных. Да, подданные имеют право жить на этой территории, имеют право платить налоги на этой территории, но не имеют права как-то влиять на политические процессы. Определять внешнюю политику, внутреннюю политику. Все это отдано как бы всем этим занимается император. Это его как бы занятие. Александр Григорьевич не император. Вот. Он как бы барон, граф, маркиз. Да, и вот как бы у него король. Есть... Да, ну, возможно. Ну, хорошо, король. У него есть как бы вот эта территория, и как бы, мое ощущение, вы когда сказали, у нас есть. Как бы нет у вас ничего. Если вы не как бы сиятельный вельможа, как бы, там, из двора, Александр Григорьевич, то у вас ничего нет. Ну, допустим, у меня есть полгектара земли. А они у вас есть? Конечно. Они у вас, не смотрите, есть. Они у вас есть... Приватная властность. Ну, это замечательно. Они у вас есть до тех пор, пока кто-нибудь из двора, из сиятельной вот этой когорты не решит оспорить ваше право на этот гектар земли. Вы конками там вот. Да, вы уверены, что вы в состоянии отстоять право на этот гектар земли в суде? Ну, пазіцыя гэта зразумела. Тут мы маем вельмі вялікую... Извините, я перебил. Тогда уточняйте, когда вы говорите «мы», а не «я», вы уточняйте, вот с позиции кого вы сейчас это говорите. Мы – это граждане... Окей, это беларусы ў цэлым. Ну, мы тут можем упасці в рэлятывізм такі, таму што сапраўды нідзе няма такой краіны, якая абсолютно вот, можна сказаць, што грамадзяне там вызначаюць все. Там узяць те ж самыя Злучаныя Штаты, там грамадзяне нават прэзідэнта не абіраюць. Наўпрост. Да? Там ёсць вельмі складаная сістэма, якім чынам там дэлегіраваць. І там, допустим, ваш голас, як жыхара Флориды, будзе важыць зусім не столькі, колькі там... Выбаршчыка, да, як там Нью-Гемпшыра. Не, я маю на ўвазе шэрагавага грамадзяніна, который галасуе за выбаршчыкаў. Таму тут зноў-такі некаму належыць, некаму не належыць. Мы зараз кажам пра тое насельніцтва ў цэлым, якое жыве ў гэтай краіне, атаясамлівае сабе з беларусамі і адпаведна сваю краіну называю Беларусь. Таму што калі мы паглядзім там і апытанні і перапісы насельніцтва, то пераважная большасць вызначаюць сабе як беларусы, там, якія жывуць у Беларусі. Ну, кого интересует, мы робім что там думают крестьяне о самих? Ну, конечно, але мы робім пэўнае дапушчэнне, калі там кажам, да, мы беларусы. Беларусы, граждане Беларуси. Распадаюцца там на розныя катэгорыі, нехта ўплывае, нехта не ўплывае, нехта можа адстаяць, нехта не можа адстаяць. Надо уточнить, кто эти нехта ўплывае. Да, але зараз мы можам вельмі глыбока з гэтым зайсці. Я не против. Не, все ж таки у нас эфир не гумовый, як кажуть, тому глибоко надто уже копаться не будем. Але ось все ж таки, як нация мы ёсць, тому что у нас ёсць межы, у нас ёсць дзяржава, самавызначэнне і гэтак далей. Але што-небудзь апроч гэтага, ну вот дзяржава ёсць, а далей нейкія базавыя, на чым это ўсё падмурак такі вот, патрэбны ён ці не патрэбна, каб далей казаць, што вот, ну, што мы нацыя, не просто нацыя, вот якая жыве на гэтай тэрыторыі. Які падмурак? Гістарычная спадчына, мова, традыцыі, вот што-нибудь такое, ці вот сімволіка, ці яно на сёння нам не патрэбна, дастаткова межаў і сваёй тэрыторыі. Натуральна, калі мы кажам пра устойлівасць гэтай дзяржавы, то адной сіняй кніжачкі недастаткова. Ці там як па шматлікіх апытаннях, калі пытаешся, вот мы таксама удзельнічалі у бісе яшчэ такім апытанні, рабілі яго, што атаясамліваецца у беларусаў з Беларусю. Чым
чым беларусы аб'яднаныя, то галоўныя адказы – гэта прырода, у нас такая, вот, чым мы можам і ганарыцца, і што нас аб'ядноўвае, і гэта вось там грамадзянства, да? Сіняя кніжачка – это наша. Але, канешне, калі казаць пра нейкую устойлівасць дзяржавы нацыянальнай, як там праект, які нацэлены ў будучыню, то, канешне, гэта недастаткова. Заўжды для дзяржавы патрэбен нейкі міф для таго, каб аб'яднаць гэтых людзей, неяк насаджаць сярод іх патрыятызм. Я зараз такімі буду рэчамі рэалістычнымі казаць, да? Без всякіх упрыгожанняў. Ось, таму што там любая ідэалогія, любая міфатворчасць, яна робіцца для таго, каб у пэўны момант можна было прымусіць грамадзян пайсці за гэтую краіну паміраць. Ці там, каб яны ведалі, за што яны плоцяць падаткі. Там працуюць, ахвяруюць сабой кожны... А у нас ёсць такі міф? Дзень, кожны час. У нас такого міфа няма. Чаму? Прынамсі, адзінага міфа такога няма. Адказ тут вельмі просты, таму што дзяржаўнасць на нас звалілася, гэта праўда. І гэта такі, я б сказаў, гістарычны цуд і проста амаль што неверагодны збег абставінаў, што беларусы атрымалі сваю дзяржаўнасць у канцы 20-го стагоддзя. І таму мы вымушаныя, ось і вы у тым ліку, вымушаныя гэтую ідэю прыдумляць. Таму што як бы няма, да? А калі вы вымушаныя яе там шукаць і прыдумляць, то, адпаведна, гэта галоўны доказ таму, што яе няма, яе не існуе. Гэта дрэнна? Гэта, канешне, дрэнна. Нацыянальная ідэя патрэбная? Ну, канешне, калі мы кажам пра доўгатэрміновую неабходнасць існавання Беларусі як краіны, у яе мусіць быць падмурак, у яе мусіць быць сцены, у яе мусіць быць нейкі далягляд. То бок, калі з такой навуковай тэарэтычнага гледзяшча падыходзіць да гэтай канцэпцыі нацыянальнай ідэі, гэта, канешне, такое не зусім навуковая рэч, але, тым не менш, троху такая эфемерная, міфічная. Але тут можна казаць пра некалькі шэраг кампанентаў. Да? Па-першае, гэта нейкі гістарычны міф, адкуль мы пайшлі, што ў нашых падмурках, якая наша гісторыя, як мы, ў прынцыпе, аб'ядналіся. Чаму вось гэтыя людзі на гэтай тэрыторыі, яны разглядаюцца як нейкая супольнасць і нейкая агульнасць. Другі момант – гэта навошта нам дзяржава, в прынцыпе. Да? Таму што шмат якія народы, пераважная большасць народаў у гісторыі, яна існуе без дзяржавы. Яна там асімілюецца, яна там умацоўваецца неяк, існуе ў межах нейкіх іншых дзяржаў, але гэта нацыі такія там народнасці, скажам, этнасы не гістарычныя, у іх няма сваёй дзяржавы. Чаму вось мы гэтую дзяржаву, навошта яна нам, в прынцыпе, здалася? І трэці кампанент – гэта нейкі праект, такая некая ідэя, што мы хочам дамагчыся. Вот у чым наша місія, вот правільнае слово місія. Чым наша місія? Там у амерыканцаў там сияющий град на холме, да, пабудаваць нешта такое велічнае, стаць там светачам свабоды, дэмакратыі, прасоўваць гэту дэмакратыю і свабоду па ўсяму свету. Вось, а навошта нам гэта ўсё? І што мы з гэтым будзем рабіць? Вось дзеля чаго нам там, умоўна кажучы, кажучы такімі простымі тэрмінамі, працаваць, плаціць налогі, неяк высілкі свае, нейкі свой час выдаткоўваць для гэтай краіны. Вот 3 кампаненты. У мяне ўвогуле такое ўражанне, вот, паслухаўшы гэтыя 3 кампаненты, што нават калі вот, ці мы тут з дапамогай этой праграмы і экспертаў паважаных сфармулюем нацыянальную ідэю, ці яна сфармулюецца там где-то за межамі, ці на вуліцах, як некаторыя кажуць, зараз вот яна фармулюецца, і вот яна ёсць, то нам гэтую нацыянальную ідэю, гэты міф, там усё астатняе, трэба будзе далей прасоўваць насуперак вот існуючай на сённяшні дзень дзяржаве. Таму што яна, здаецца, вот супраць усіх гэтых кампанентаў, пра якія казалі. Для яе гісторыя там пачынаецца у лепшым выпадку з вайны, ну дзе-то там яшчэ цень з кары, і дзень з карыны яшчэ, цень з карыны дзе-то ходзіць. Не, Зміцер, катэгарычна не згодны, таму што я як прафесійны гісторык, 94-го года, понял. Я як прафесійны гісторык і чалавек, якога вучылі вучыць гісторыі Беларусі ў тым ліку, да? Я хочу сказаць, што
выросла цэлае пакаленне беларусаў. Чаму вось гэта ўсё адбываецца ў нас на вуліцах? У тым ліку таму, што вырасла цэлае пакаленне беларусаў, якія вучыліся па вельмі нацыяналістычных падручніках, у добрым сэнсе гэтага слова. І сёння яны такія? І сёння яны такія. Яны заўжды былі такія. І вось Лукашенко, калі прыйшоў да ўлады, там, канешне, былі спробы неяк з інстытутам гісторыі разабрацца і падкарэктаваць нейкія падручнікі, але ўсё роўна ў масе сваёй гэта нацыяцэнтрычны наратыў беларускай гісторыі. Гэта гісторыя, якая сягае там полацкае княства, Вялікае княства літоўскае, гэта наша беларуская дзяржава, князі і гэтак далей, і так далей. З гэтым вырасла пакаленне. Гэта зноў-такі пацвярджаецца пытаннямі. Шматлікімі апошнія гады, там, дзе там Будзьма рабіла, здаецца, 4 хвалі такіх апытанняў, там пра кампаненты нацыянальнай ідэнтычнасці і гістарычнай свядомасці там таксама ёсць пытанні. І якраз такі, такое скажу умнае слово, апрапрыяцыя, гэта прысабечванне гэтай гісторыі ВКЛаўскай да пасавання да Беларусі, яно ўжо адбылося, гэта ўжо факт рэальнасці. Іншая справа, што не ўсе ведаюць там усіх беларускіх князёў, гэтых старабеларускіх, не ўсе там на рушчызне могуць шпарыць, але тое, што Вялікае княства літоўскае, ось падыдзіце да любога маладога чалавека на вуліцах і запытайцеся, што гэта такое, усе ведаюць пра Вялікае княства літоўскае, все ведаюць, што гэта беларуская дзяржава. Они об этом узнали из учебников? Конечно, или конечно, про это учат в подручниках. Это проходит досыць глубоко. А откуда тогда вот этот конфликт между вот, условно говоря, этой ВКЛовской символикой, погоней и вот советской символикой вот нынешней страны? Вось гэта не ВКЛовская символика, по-перше. Ну, это... Калі казаць пра герб пагоня, то ён прызнаны як гістарычная спадчына. І чаму яго не выкарыстоўваюць у якасці там сімвола пратэста збольшага, да? Вот мне, напрыклад, незразумела. Таму што чырвона-белы сцяг, ён ўсё ж такі лічыцца такім апазіцыйным, і ён не ўнармаваны як, скажам так, гістарычны сімвал, які легітымна можна выкарыстоўваць там у вулічных мерапрыемствах. Так? А пагоня абсалютна легітымная. Яна беларускай дзяржавай ніяк не аспрэчваецца як гістарычны сімвал. Таму тут я б зноў-такі не пагадзіўся. Ёсць канфлікт вось гэтых наратываў, ён канфлікт... Не будзем нават прыгадваць, як затрымлівалі за майку з пагоняй. Затрымліванне не за пагоню. Затрымлівалі за тое, чаму гэты чалавек апрануў гэту майку і прыйшоў у пэўнае месца. На стадыён, да прыклад, пабалець за матч. Вот. Гэта крыху іншае. Гэта мы ўваходзім у палітычную плоскасць. Так? То есть символ, я просто хочу уточнить, символ не запрещен, да. Но одевать его нельзя? Так в определенный момент. Так склалася. А зноў-такі не з-за сімвала, а за конкретных носьбітаў. За дзяржавы, якая так ставіцца. За конкретных носьбітаў. Но он не запрещен? Не. Таму што... Ведаеце, былы міністр Шуневіч мне не один раз таксама даказваў, што бел-чырвона-белы сцяг не забаронены, і ён сапраўды нідзе афіцыйна не забаронены. І вот што вот все нормально. І не ўнармаваны. Гэта іншая справа. Зараз мы пра канкрэтныя юрыдычныя рэчы. Палітычная плоскасць гэтых пытанняў, яна іншая. Канешне, паколькі апазіцыя, якая была апазіцыяй да Лукашэнкі яшчэ тады, ў 90-е выкарыстоўвала гэтыя сімвалы, адпаведна, яны культурна далёкія беларускаму кіраўніцтву ў шырокім сэнсе. Адпаведна, вось гэтыя все эксцэсы. Калі казаць пра зноў-такі падручнікі, узяць акадэмію навук тую самую, якія канферэнцыі яна праводзіць, якія высновы яна робіць, якія кніжкі яна друкуе, там, в прынцыпе, абсалютна нацыяналістычны наратыў. І гэта важна разумець, новае пакаленне беларусаў з гэтым вырасла, і яно ўвайшло ўжо ў такое сталае жыццё. Так, гэтыя людзі працуюць ужо ў міністэрствах, там, бізнесоўцы, на заводах і гэтак далей, гэтак далей. І вось гэта вельмі важны фактор. А администрация президента и сам президент, те люди, которые, как мне кажется, на самом деле определяют здесь порядок, они вот к этому вот националистическому нарративу, они как к нему относятся? Это их или не их? Я б тут, конечно, не абагульняў, потому что ёсць зусім розныя людзі. Ёсць там больш ліберальныя, ёсць людзі больш там тыя, якія схільныя
да там, ведання гісторыі, скажем, цікавяцца ёй. Ёсць людзі там зусім такіх чарнасоценскіх поглядаў, мы не будзем браць гэты экстрэмум, ну, крайнасці, калі мы возьмем у цэлым, то я думаю, што вось калі іх запытаць там пра сімволіку, то яна хутчэй індыферэнтная. Яны не заклапочваюцца гэтым пытаннем. Я думаю. Ну, і па маіх там нейкіх назіраннях, і па маім досведзе. Але, зноў-такі, час грае на то, што больш і больш людзей в сістэме, там, па-за сістэмай, яны становяцца носьбітамі вось гэтага міфа, будзем яго так называць, у гістарычным сэнсе гэтага слова. То есть міф гэты гучыць як? Міф гэты гучыць так, што беларусы гэта тысячагадовая нацыя, ну, ці там народнасць, якая мела розныя варыянты сваёй дзяржаўнасці. Пра гэта, дарэчы, выпушчаны цэлы грунтоўны акадэмічны твор, там, гісторыя беларускай дзяржаўнасці акадэмічнай. Там якраз все напісана. Не ведаю, разбіралі вы, не разбіралі ў сваёй перадачы. Было б вельмі цікава на яго якраз такі паглядзець, наколькі там гэтым міфам прасякнута ці не. То бок, да, беларусы развіваліся на працягу стагоддзяў як нацыя. Яны жылі ў розных дзяржавах, дзе яны мелі, скажем, выключны ўплыў на фармуляванне палітыкі. Там Вялікае княства літоўскае, Полацкае княства, старабеларуская мова ВКЛ, метрыкі, вось гэта вось все. І, адпаведна, гэта былі першыя прыступкі беларускай дзяржаўнасці, якія потым прывялі да БССР, БНР, Рэспублікі Беларусь. Извини, вот к нам приходил вот этот симпатичный с красным галстуком. Как его зовут? Петровский. Угу. И он презентовал совершенно другую картину. Я не знаю, насколько... Я так не успел его спросить, насколько то, что он говорит, соотносится с тем, что думает как бы вот в верхах. Но он презентовал... Ну, насколько я знаком с литературой политологической, это такая была вариация на тему Карла Шмидта, диктатура. Там. Он утверждал, что все выглядит так. Значит, есть масса народа. Народ такой, в смысле 20-х годов. Народ. Этот фольк, он голодный, уязвимый, незащищенный. И он требует себе еды, защиты и опеки. И есть диктатор Александр Григорьевич, который все это этому народу обеспечивает. Он дает этому народу социальные гарантии и суверенитет. И есть сейчас, как бы на улицах ходят люди, это все не народ, это не фольк, и это все не люди диктатора, а это буржуа, это предатели. Люди, которые хотят поживиться за счет народа, за счет простых людей, свергнув диктатора народного. И Александр Григорьевич сейчас, используя возможно, как бы, силовиков, ОМОН, там, все военные части, защищает народ, фольк, от врагов народа. От врагов народа, ну, надо уточнить. Там в качестве народа выступают буржуа, владельцы бизнеса, люди, у которых есть недвижимость, ну, классическая, от среднего класса, грубо говоря. Ты что, зажрались? Да, вот зажравшаяся сволочь. Вот. И вопросы языка не имеют никакого значения. Речь идет о выживании. А Беларусь находится в экстремальном геополитическом положении между агрессивным НАТО и не менее агрессивным Москвой. Плюс еще есть чудовища новые, там, типа Турция там, и Китай. И все это рвется сюда, чтобы захватить вот эти вот свинарники, там, пруды с рыбой, там, как бы, ну, отнять это все. И Александр Григорьевич, как бы, это вот такой вот большая фигура, диктатор, который это все защищает. И он это рассказывал так... Я потом прям посмотрел, ну, как бы он об этом говорит везде. И, в общем, как мне кажется, это очень хорошо ложится на ту картину мира, которую вот я вот ежедневно читаю в газете «Беларусь сегодня». То есть, как бы есть... Это как бы вот не тысячегодовое развитие нации. Как бы то же самое, такой, не такой обычный, стандартное понимание себя, вот как, наверное, и в Литве, и в Латвии, и в Финляндии. Ну, везде примерно там они тысячегодовые нации, которые как-то там развивались, и вот там в 19 веке начали, в 20 веке получили незалежность.
Да? То есть то, что вы сейчас сказали, да, это есть, но, по-моему, это то, о чем говорит проклятый буржуа, там, как бы, люди. А вот там наверху, там как раз речь идет о вот таком диктаторе времен, там, не знаю, там, албанском диктаторе 20-х годов, там, абсолютно без националистической повестки, без буржуазной, а такой левый марксистский персонаж, который вот грабит буржуа, ну, как бы через налоги для того, чтобы содержать вот полуголодный, забитый, страдающий фольк, который ему за это абсолютно благодарен и терпит любые нарушения закона, потому что эти нарушения закона компенсируются за опекой, едой и теплом. Окей, ну это, конечно, такія фантазії, але яны маюць, конечно, пад сабой там пэўную фактуру. Калі мы возьмем, напрыклад, сацыялагічнае пытанне, колькі народу на працягу, ну, там апошнія 10 год вераць у тое, што выбары свабодныя, справядлівыя і давяраюць Лукашэнку, то, ну, в прынцыпе, мы можам с некаторымі дапушчэннямі сказаць, што сапраўды там Лукашенко забяспечваў соцкантракт, яго падтрымлівае там вялікая колькасць. Ну, недзе большасць, ну, там, конечно, флуктуацыі гэтай змены падтрымкі, непадтрымкі, яны змяняюцца кожны раз. Там не менш, але давайте тут, каб мы не заглыбіліся ў гэтыя умазрительныя рэчы, да фактуры вернемся. Да? Як мы можам зразумець, што там думаюць наверсе пра нацыянальны праект? Я не знаю, мы эксперты пригласили. Нет, так я знаю. Вот видите, ёсць же там самае простае. Сайты дзяржаўных органаў. Ёсць сайт президент.gov.by. Там ёсць раздзел пра Беларусь. Вот можна на яго зайсці і паглядзець, якую гістарычную даведку пра Беларусь дае гэты сайт. Не рабілі такого ні разу? Бог миловал, но я сделаю это. А вот это першае, што трэба было зрабіць, калі вы задаецеся пытаннем, а што ж там думаюць наверсе. Почему? Я включил Александр, то, что Александр Григорьевич говорит. Ну, то есть напрямую. Ну, гэта ж за ўсё сітуатыўна, заўжды сітуатыўна, да? Нешта адбываецца, тым больш такія вот рэвалюцыйныя моманты, як у нас зараз. Ну, не варта слухаць, хто там што. Нет, так я ж его давно слушаю. Так вот, а вы зайдите на сайт, там официальная версия, это официальный сайт, официальная версия. Что мы мусим ведать про то, что думают наверсе про историю. Знаете, там как вот с моей точки зрения, там есть противоречие. Тебе там написано одно, а говорят другое. И это противоречие настолько сильное. Ты знаете, как вот в сериале «Чернобыль», там человек, у которого волосы падают от облучения, а он говорит, что никакой аварии на Чернобыльском АЭС нет. Ну, то есть, как бы расхождение между тем, что написано, и между тем, что происходит, по факту, если посмотреть, как бы, если представляю, я читал Карла Шмидта и несколько раз, мне он нравится, ну, в смысле, он такой яркий, выпуклый, его интересно читать. То, что происходит на улицах в Минске, да, ну, вот как бы вот силовики, без опознавательных знаков, ну, как бы без знаков различия, атакуют граждан, и эти граждане, в самом деле, средний класс, это, в самом деле, выглядит как игра, ну, абсолютно такой в левый марксистский дискурс. То есть, нет ничего про национальность. Это как бы какая-то завеса. Потом я захожу на сайт, я не заходил, я обязательно зайду после эфира, прочитаю. А там тебя просто, ну, как бы такой гимн, ну, как бы такое абсолютно буржуазное представление о Беларуси как тысячегодовой нации, которая развивалась. И мне кажется, такая это специфика Беларуси. У вас, ну, как бы все время как бы реальность раздваивается. У вас, с одной стороны, вполне себе южноамериканские какие-то вот, ну, политические реалии, но они в скорлупе, ну, как будто в оболочке обычного национального государства. И это как бы такая, ну, это такой эксклюзив белорусский. Ну, у нас, па-першае, не звычайная нацыянальная дзяржава. Она трошку выбиваецца з усходнееўрапейскага контекста. Она вообще отовсюду выбивается. Тут как бы наблюдать есть куча за всем. Ну да, але я што важнае хацеў сказаць, што у нас, паколькі краіна маленькая, в палітычным сэнсе, там рэсурсы, ўплывы і так далей. Наша модус вівензі, да, спосаб выжывання вось у гэтай сітуацыі складанай геапалітычнай у тым, што, ну, мы не можам нейкія будаваць вялікія праекты, да, іх прасоўваць на міжнароднай арэне, вось як можа сабе дазволіць Еўрасаюз ці там Расія. І мы заўжды рэагуем на нейкія выклікі. Там нешта здарылася, но мы там Крым здарыўся, і мы там спрабуем зразумець, што з гэтым могулі рабіць. Ці там яшчэ што-небудзь, ці вось гэтыя ўсе падзеі падчас выбараў, пасля выбараў.
І гэта азначае, што ў нас заўжды палітыка, яна будзе рэакцыйная. Не ў сэнсе там контррэвалюцыі, а ў сэнсе рэагавання. І, адпаведна, часта тое, што кажуць нашыя вышэйшыя асобы і найвышэйшая асоба, яно супярэчыць нечаму, што ўжо было сказана раней, менавіта з-за таго, што гэта заўжды рэагаванне на пэўныя выклікі, якія заўжды новыя, яны часта дыаметральна супрацьлеглыя. Як было, памятаеце, да выбараў, у нас хто быў галоўны вораг? Расія і вагнераўцы. А потым галоўны вораг у нас раптам стаў Вашынгтон і Варшава. Вось, і таму, натуральна, гэта будзе супярэчыць, там, Акіянія воевала, там, то з тым, то з тым. Але ўсё ж такі, калі мы спрабуем вычленіць дзяржаўны наратыў у нейкім там вялікім атрэзку часу, допустим, возьмем там 21 стагоддзе, да, што думае беларуская дзяржава пра беларускую дзяржаву. У нас ёсць шмат там крыніцаў для гэтага. Ось самая такая банальная, простая, гэта залезці на сайт прэзідэнта, паглядзець самую афіцыйную, самую там такую выпуклую версію таго, як беларуская дзяржава глядзіць на беларускую дзяржаву і гістарычны міф. Слушайте, можно сделать такое заключение? А мы уже все, да? Не-не-не, я сейчас просто передам вас в заботливые руки другого как бы ката. Можно ли сделать заключение, что, в общем, вот из того, что вы сказали, значит, белорусы осознают себя белорусами, государственный аппарат осознает себя белорусами и на местах, и вот там как-то и на верхах. А вот единственный, кто пока еще не осознал тысячегодовую вот эту вот всю историю, несменяемый замечательный лидер Александр Григорьевич, и если мы предположим, что он каким-то там образом мирным, законным уйдет с этого поста и придет человек нового поколения, то вот этой раздвоенности между правым и левым не будет. То есть как бы вот не будет казаться, что... Просто мне иногда кажется, что на улицах там БССР сражается с БНР. Вот, ну, то есть проект советский. Тезис, антитезис, синтезис. Да, да. Вот это как бы сражение БНР с БССР, оно прекратится, победит БНР, и на этом вот эта двойственность Беларуси, она вот уйдет куда-то в прошлое, и все станет так же, как в Литве. Ну, то есть, грубо говоря, не будет никакого вот вторжений, вот этого противоречия, которое вы сказали, когда там непонятно с кем мы, непонятно кто мы. То есть когда человек, если я белорус, у тебя в документе написано, что ты тысячегодовая там нация, ты смотришь то же самое у литовцев, потом ты включаешь канал президента, а там тебе, короче, такой матерый южноамериканский марксизм, там такого какого-то боливарианского там, разлива, там, рассказывает о том, что мы это все фигня, это все буржуи. На самом деле мы тут пролетарии, крестьяне, рабочие, вместе сражаемся с мировыми этими империалистами. Там. Да, кстати, по поводу империалистов, в белорусских газетах, вот я их просто очень люблю, в газете «Республика» регулярно появляются как бы, фразы, там, типа, мировые империалисты на нас нападают, и мы с ними отбиваемся. И перед тобой такая газета, там, типа, «Искра» 22-го года. Ой, не будем пересказывать. То есть, грубо говоря, Александр Григорьевич уходит, и вместе с ним уходит это, как бы, вся эта советская штука. То есть, как бы, он здесь последний не националист. Это надто просто было б так меркаваць. І у Лукашэнкі, у яго не ягоная персанальная місія, напэўна, а гістарычная місія ў тым, што ён, як Маісей, яму трэба вадзіць беларусаў па пустыні, пакуль атамрэ. Вось гэта вот старая генерацыя, якая мысліць вось у такіх катэгорыях. Савецкіх. Да. Яна паціху адмірае, вось з чаго мы это все пачалі. Да? У нас ёсць новае пакаленне. Такіх пакаленняў мусіць быць там некалькі. І тады нешта пераможа нешта. Я не ўпэўнены, што тут пераможа БНР. Яно будзе вось у такім крыстальна чыстым, агранёным выглядзе БНРаўскім, хаця там крыстальна чыстым яно не вельмі спадабаецца, я думаю, сучаснаму грамадству. Яно такое было вельмі левае. Вось. Але гэта не на вуліцах адбываецца, гэта барацьба. Гэта барацьба, яна адбываецца у часе, у маштабах усёй краіны. Будзе некая новая версія, там, беларуская пятая рэспубліка, там, неважна якая, гэта будзе не БНР, гэта будзе проста іншая рэспубліка Беларусь.
5-0. Ну і не ВКЛ таксама. То есть Александр Григорьевич вводит белорусов по пустыне, пока он убедится в том, что вот из всех 9,5 миллионов населения... Пока не отомрот. Не, он последний советский человек, он последний, кто помнит Советский Союз. И тогда он... Але зноў-таки это не ягоная миссия, это историчная. Ну, так... так по факту с точки зрения абсолютного духа, Гегеля и всего прочего. Да, по факту так. То есть он будет водить до тех пор, потом он оглянет Беларусь и поймет, что он здесь последний советский человек, и как Моисей передаст правление там Иисусу Навину, и евреи уйдут. Яго, як Моисея, в новую Беларусь. Ой, вот аналогии заўсёды заводяць некуда не туды. Ну, короче, то есть задача Александра Григорьевича дождаться момента, когда умрет последний советский человек, когда он здесь останется последним советским. Это задача белорусской истории. Это не задача Александра Григорьевича. Которая являет себя нам через Александра Григорьевича. Когда Александр Григорьевич оглядывает, понимает, что как бы советское прошлое, советская как бы идентичность у него только одного. И как бы он отпускает эту страну. Тебе ж сказали, что ён гэтага не разумее, ён гэтага не зробіць, не отпусціць. А мне эта картина нравится. Ну намалюешь потом. Не, ну аналогия пригожая, конечно. Давай вернемся все ж таки до нацыянальнай ідэі. Таким чынам, вот я хацеў спытацца, але з твоих слоў вынікае, якія ты вот так вот між іншым сказаў, что не на вуліцах зараз, там, ці, скажем, не ў дварах зараз, там, ці вот не яшчэ-небудзь, вот, не менавіта зараз падчас гэтых падзей фармулюецца нейкая нацыянальная ідэя. Угу. Не? А бачылі, дарэчы, вот это пытанне, которое Рыгор Астапіня зрабіў, колькі там адносіны да БЧБ і да чырвона-зялёнага. Вот это якраз таки кажа про тое, што не про тое зусім, не там праходзіць водападзел. А дзе? Абсолютно ў іншым ракурсе. То бок людзі просто хочуць іншых метадаў кіравання. Гэта пратэст этыка-эстэтычны. Гэта не пратэст там гістарычны, геапалітычны, эканамічны. Гэта просто вось гэтыя старыя маевсеевскія замашкі, яны троху ўвайшлі ўжо ў клінч з патрэбамі новай генерацыі. Таким чынам, вот тое, што адбываецца, і некаторыя эксперты там ці аналітыкі называюць гэта ледзь не нацыянальна-вызваленчым рухам, то нічога нацыянальнага ў гэтым няма. Ну, нешта нацыянальнае, конечно, ў гэтым ёсць, хаця б сабе па сімволіцы, то, якое мы бачым, так? То, якое мы бачым. Нешта, конечно. Ну, добра, взялі ў рукі сімволіку, але вот нацыянальнага праекта ў гэтым вот няма. Нават пазбягаецца гэты нацыянальны праект. Кажется, про выборы, а не про некие там будущие заходы. Есть такая исследовательница национализмов Лия Гильфинд, наверное, знаете, там есть у нее книжка «5 путей в современность», и у нее есть такой как бы национализм, который она больше всего любит и считает, там, глава называется «Дитё Божье». Это британский национализм, и там как бы его суть в том, что там вообще не было никаких разговоров про язык, про культуру, про историю, про миф, это вообще никого не интересовало. Интересовало только одно – суд. Суд и законы, и налоги. То есть главное требование британской национальной революции, оно было требование к королю, и требование было такое: не нарушай закон. Хочешь с нас новых налогов, объясни, куда ты их потратил, и объясни, куда ты потратил предыдущие. И никакого насилия. Да, и там ты войны не имеешь права объявлять без нашего на то согласия. И, в общем, на этом как бы наши требования заканчиваются. Все остальное, вопросы веры, вопросы там, кто мы такие, откуда идем, это уже там потом как-нибудь решим. Главное, чтобы я пришел в суд, и в суде была гарантия, как бы высокая вероятность того, что суд будет справедлив ко мне. И ко мне, как если я имею право на справедливость, а не к тому, у кого больше денег, там больше власти. Можно и сказать, что как бы то, что происходит сейчас в Беларуси на улице, это как раз такая британская революция. Это вот граждане, которых надоело, что их налоги уходят черт знает куда, и взимаются не пойми как, и они не видят отдачи, приходят к королю, в данном случае Александру Григорьевичу, и говорят, что типа извини, а в следующий раз мы больше не будем так платить налоги, мы больше не будем терпеть эти суды, и мы не будем больше терпеть эти правила. Нам нужны прозрачные правила. Мы зноў-таки тут рызыкуем паглыбіцца ў тэорыю, таму што там па класікі ёсць два нацыяналізмы, звычайна іх там падзяляюць, ёсць грамадзянскі, ёсць этнічны. І тут, калі мы кажам пра грамадзянскі нацыяналізм, ён менавіта ў Беларусі развіваўся. Мы чым выбіваемся з усіх астатніх усходнееўрапейскіх праектаў, таму што там нацыяналізм заўжды быў звязаны з мовай,
гісторыі, там кроў яшчэ недзе, да, прымешвалася нешта такое. Вот. А у нас заўжды казалася пра вот еднасць тэрытарыяльную, там, ну і часткова гістарычную, да, але гісторыя зноў-такі гэта ладно, не будзем заглыбляцца зноў-такі. Вот. І таму але гэта зноў-такі не пра гэты пратэст. Okay. Інакш гэта была буржуазная рэвалюцыя, і мы бачылі проста на вуліцах, ці там нават не на вуліцах, а ў кабінетах буйны бізнес, да, там, землеўладальнікаў, якія патрабавалі no taxation without representation, що називається. Да? Зараз ми бачимо і студентів, там абсолютно всі категорії громадян. І вони не за падаткі, не за падатказнасць, яны за тое, каб улада іх паважала. Неяк да іх нармальна ставілася, нармальна з імі размаўляла, а не казала там пра авец, там прастытутак і гэтак далей, гэтак далей. То бок, гэта маральна-эстэтычны зноў-такі пратэст. А ён не пра маёмасць, ён не пра нацыю, не пра геапалітыку. То есть, если Александр Григорьевич нанимает инструктора по этикету, и тот ему ставит правильную речь, правильный костюм, правильно как бы учит его обращаться к этим новым гражданам, то, в общем, на этом все эти процессы заканчиваются. Ну, или сильно идут на спад. Такі не все так проста. Але, магчыма, гэта часткова, зараз зайшло гэта, конечно, недалёка, але ў гэтым вось доля ісціны ёсць. І мне шмат хто з нашых нацыяналістычных дзеячоў, палітычных, да, колькі разоў ўжо казаў, што калі б Александр Егорович прыняў чырвона-белы сцяг за дзяржаўнага, то шмат якія нацыяналісты за яго падпісаліся, нягледзячы ні на што. Давайте завершаць нашу размову такім чынам. З улікам усяго сказана, нацыянальная ідэя ад Дзяніса Мільянцова, з улікам мінулага, сённяшняга і вот этого наратыва, каб вот весці ў будучыню. Сябар мой адзін кажа, знал бы прикуп, жил бы с Катей. Калі б я ведаў нацыянальную ідэю, то, канешне, яна б ужо была неяк аформлена, да, добра, нацыянальная ідэя запатэнтаваная. За нацыянальная ідэя, у адпаведнасці з якой, ну, ідэя, хай сабе, у адпаведнасці якой жыве Дзяніс Мільянцоў. Нацыянальная ідэя – гэта ідэя нацыі, не моя. У мяне вельмі сціплая ідэя, да? Ёсць мая паўгектары, я на іх вырошчваю памідоры. Настоящие. Вот, таму, не, я не думаю, што я вось так можна сфармуляваць у перадачы. Можна думаць пра гэтыя розныя кампаненты. Я магу сказаць пра гістарычную частку, да, таму што я больш-менш у гэтай сферы там, магу кампетэнтна разважаць. Я б казаў сапраўды пра тое, што ў нас ёсць досыць глыбокі, нармальны, гераічны, багаты гістарычны падмурак, які нас аб'ядноўвае людзей, якія жывуць на гэтай пэўнай тэрыторыі. Ён сягае сапраўды глыб стагоддзяў. Гэта багатая літаратура, багатая гісторыя, багатая гісторыя думкі у тым ліку, пэўнай дзяржаўнасці. І вось на гэтым падмурку мы мусім будаваць сваю дзяржаву, але мы не мусім абмяжоўвацца гэтым падмуркам. Калі мы будзем увесь час занурвацца ў гэтую гісторыю, то гэта нас хутчэй будзе падзяляць, чым нейкім чынам знітоўваць. Нам трэба думаць пра нейкі праект будучы, які сучасны, які не кажа там пра нейкія раздзяляльныя рысы, вось ёсць там маскалі, ёсць беларусы, ёсць літувісы гэныя непанятныя, ці там ляхі. Нам трэба з гэтым неяк ужыцца, гэта ўжо такая гісторыя, мульцікі, там кінематограф, а нам трэба думаць, што ж мы з гэтай беларускай дзяржавай будзем рабіць праз 100 год, і вось тут, канешне, шмат, я думаю, перадач спатрэбіцца. Короче, была, есть и будет. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі. Ну што ж, в прынцыпе, пакуль што добры слоган, не ведаю, як нацыянальная ідэя, хаця некаторыя лічаць яе такой «Жыве Беларусь вечна». Ад крамы «Сымбальбай», Еўрарадыё і праграмы «Ідэя Х» на памяць пра тое, што мы спрабавалі сфармуляваць нацыянальную ідэю з Дзянісам Мільянцовым. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Жыве Беларусь!